Доброго ранку. Усім салют. Рада вітаць вас у нашым добраранку. Сёння апошні дзень лета і летніх канікул. А як пройшли ваші канікули? Ці добра вы адпачылі? Набраліся сіл, падраслі. Мы ўпэўнены, што вы кожны дзень уключалі наш добраранак. А ці падрыхтаваліся вы до заняткаў? Выбралі сабе прыгожыя школьныя рюкзачкі, ручкі, пеналы. Мы жадаем усім цудоўнага навучальнага году. Каб у вашы дзённічкі ляцелі толькі самыя лепшыя адзнакі. А яшчэ, каб вы абавязкова знайшлі новых сяброў. І зрабілі шмат цікавых адкрыццяў. І мы паспелі настроіць столькі планаў на гэты навучальны год. Штосьці з іх яшчэ сакрэт, але паступова мы будзем з вамі гэтымі сакрэтамі дзяліцца. Нашы самыя шчырыя віншаванні і тым, хто ідзе першы раз у першы клас. Хутка вы пазнаёміцеся са сваёй першай настаўніцай з аднакласнікамі. Не хвалюйцеся, у вас усё атрымаецца. А мы, як і раней, кожную раніцу з панядзелка па пятніцу будзем ствараць цудоўны настрой для вас, нашы любімыя гледачы. Усе настроіліся на школьны лад, але на самой справе сёння яшчэ працягваюцца канікулы. Таму давайце зробім тое, што мы не паспелі за 3 месяцы адпачынку. Напрыклад, я з Касей і Лесікам хачу адправіцца на заняткі ў школу верхавой язды. Даўно пра гэта марыў. І я таксама хачу адчуць сябе сапраўднай наездніцай. Кася, каб стаць сапраўднай наездніцай, трэба шмат трэніравацца. Гэта вельмі прыгожае, але і няпростае майстэрства. Я вельмі люблю глядзець спаборніцтвы па конным спорце. Ага, ад коней і іх наезднікаў вачэй немагчыма адарваць. Коні унікальныя жывёлы. Раскажыце падрабязней. Мне хочацца дазнацца пра іх усё-ўсё. Я ведаю, што коні валодаюць вельмі чуткім слыхам. Так, яны за шмат метраў чуюць, што да іх нехта набліжаецца. Прычым на значнай адлегласці пазнаюць свайго гаспадара. Ёсць даследаванні, што гэтыя жывёлы могуць пазнаць сваякоў нават па фотаздымку. Ух ты! Я хачу, каб і мяне адразу пазнавалі. Цябе, Кася, ні з кім не зблытаеш. А яшчэ ў коней добры зрок, і бачаць яны ўсё каляровым. І ўсе колеры адрозніваюць. Амаль што, коні бачаць усе колеры, акрамя чырвонага і сіняга. Цікава, а яны бачаць толькі ўдзень ці ўночы таксама? Зрок у коней даволі востры, але ў цёмны час сутак яны дрэнна адрозніваюць колеры. Затое ва ўсіх коней такія прыгожыя вочы і доўгія вейкі. А яшчэ коні добра паддаюцца дрэсіроўцы. Яны і ў цырку выступаюць, і вуліцы ахоўваюць. А яшчэ катаюць дзяцей у парку. А давайце сёння завітаем у парк і пакатаемся на коніку. Можна, а пакуль што мы запрашаем усіх паглядзець мультфільм. Хлопчыкі, дапамажыце мне, калі ласка. Не магу прыдумаць, які летні сувенір пакінуць на памяць. У мяне ўжо ёсць такі. Нагадваць пра гэтае лета мне будзе прыгожая рачная ракавінка. Пакажаш? Пачакай, калі прыйдзе зіма, а за акном пачне дзьмуць моцны вецер і падаць снег, тады я дастану маленькі куфэрачак, а ў ім будзе ляжаць рачная ракавінка. І ты пакажаш нам яе, і мы разам успомнім, як у спякотны дзень хадзілі купацца на рэчку. Менавіта так. Максім, а ты які падарунак на лета пакінеш сабе? Шмат фотаздымкаў, якія я рабіў кожны дзень. Можна сказаць, што ў мяне будзе падарунак ад кожнага дня лета. І ў мяне, вядома, шмат фотаздымкаў. Але мне хочацца што-небудзь арыгінальнае, такое прыгожае, што будзе доўгі час захоўваць водыр лета. Задала ты задачку, Кася. Што можа быць і прыгожае, і мець прыемны водар, і захоўвацца доўгі час? Мне здаецца, я ведаю, які падарунак лета падыдзе нашай Касе. Калі ведаеш, гавары хутчэй. Прапаную табе сабраць летні гербарый. А гэта як? Збіраеш прыгожыя летнія кветкі, акуратна высушваеш іх, а пасля робіш сапраўдную летнюю карціну. Добрую ідэю ты мне падказаў, Максім. Я буду разглядаць кветкі і ўспамінаць сонечныя летнія дні. А яшчэ ў кожнай кветкі ёсць свая легенда. Можна і ўспомніць, чаму кветка мае менавіта такую назву і якая гісторыя з ёй звязана. Займуся гэтым зараз жа. Не, Кася, зараз самы час паглядзець мультфільм. А гербарый можаш адправіцца збіраць і пасля праграмы. Толькі вы мне дапаможаце яго збіраць.
Ну, Кася, ты і знайшла час для малявання. Не могла дочекаться, пакуль мы завершим программу? Я поглядела у окно и убачила цудовную картину. Там такое прыгожее лето. И мне так захотелось гэта імгненне намаляваць. Завтра ж восень пачнецца, і Кася хоча паспець летняе імгненне захаваць. Яна такая раптоўная, то малюе, то вершы складае, то верхам скача. Вы не разважайте тут, а лепш дапамагайце. Як табе нам дапамагаць? Малюеш жа ты. Вы мне алоўкі перадавайце. Я буду называць колер, а вы хуценька яго шукайце і перадавайце мне, каб я не адрывалася ад карціны. Кася, які табе аловак падаць? Мне зялёны. Самы галоўны колер лета. Так, хвіліначку. Аловак трэба завастрыць. Дзе наша тачылка? Добрая рэч тачылка для алоўка. Так, без яе мастакам не вельмі зручна. Ды і школьнікам таксама. Доўгі час для таго, каб завастрыць аловак, карысталіся звычайным ножом. Толькі гэта не вельмі бяспечна і не вельмі зручна. І так доўжылася на працягу многіх стагоддзяў. Але 200 гадоў таму адзін французскі матэматык Бернар Ласімон прыдумаў прыстасаванне для таго, каб хутка і акуратна можна было завастрыць алоўкі. Трохі нагадвае сучасную тачылку, толькі больш цяжкая і вялікая. Пасля таго, як з'явілася французская тачылка, многія вынаходнікі пачалі прыдумваць розныя мадэлі сваіх тачылак. Гэта сапраўдныя станкі. Такі ў школьны пенал не пакладзеш. І праўда, некаторыя тачылкі для алоўкаў больш нагадвалі станок з якой-небудзь фабрыкі. Тачылкі для алоўкаў былі і механічныя, і электрычныя, і напольныя, і настольныя, і ручныя. І гэта здорава, што зараз мы можам выбраць тачылку любога колеру, памеру і мадэлі. І можам маляваць колькі заўгодна. А зараз я прапаную адкласці алоўкі і паглядзець цікавы мультфільм. Хочацца хаця б на некалькі хвіліначак падоўжыць лета. А гэта можна зрабіць. І як? Лесік, ты ведаў і маўчаў? Трэба правесці сённяшні дзень у самым цудоўным настроі. Правільна. І трошкі больш дарыць свае ўсмешкі. І тады апошні летні дзень будзе яшчэ больш багаты на яскравыя ўражанні. Гэта ж не складана зрабіць. Вось давайце і паспрабуем правесці апошні дзень канікул у самым цудоўным настроі. І з такім жа настроем прапаную правесці весь навучальны год. А калі вы незнарок згубіце настрой, калі ласка, адразу ўключайце добры ранак. Мы дапаможам настроіцца на самы цудоўны лад. І давайце падорым усім яшчэ адзін ранішні мультфільм. Сябры, мы жадаем вам добрага дня і давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца? Усё правільна, як заўсёды зранку У нашым добраранку!